Працягваем выпуск. Сёння ў Гомелі адкрыўся цэнтр падлетак. Ён створаны ў рамках праекта ЕС «Аанбілмед», які фінансуецца Еўрапейскім саюзам. Бясплатную і, галоўнае, ананімную дапамогу ў ім змогуць атрымаць падлеткі, якія сутыкнуліся з праблемамі пераходнага ўзросту. На адкрыцці пабывалі нашы корэспандэнты. Падлеткавыя суіцыды, правапарушэнні, алкагалізм, курэнне і канфлікты з аднагодкамі. Спецыялісты адзначаюць, што ў асноўным да гэтых негатыўных з'яў схільныя дзеці, у якіх сур'ёзныя праблемы ў сям'і, якім не хапае ўпэўненасці ў сабе. Дапамогу ў вырашэнні гэтых праблем павінна аказаць у цэнтры падлетак. Ён размясціўся на базе Гомельскай цэнтральнай гарадской дзіцячай паліклінікі па вуліцы Мазурова. Сюды моладзь зможа звярнуцца за кансультацыяй, парадай ці падтрымкай па пытаннях здароўя і праблемах пераходнага ўзросту. Працаваць будуць 6 спецыялістаў, у тым ліку псіхолаг, педыятар і псіхіятр-нарколаг. Гэта 7-я падобная ўстанова ў Гомельскай вобласці, 55-я ў краіне. Усе функцыянуюць у сістэме аховы здароўя, аднак работа ў іх арганізавана не па схеме традыцыйнай паліклінічнай установы. Вельмі важна тое, што мы адчыняем вось гэты моладзевы цэнтр. Ён павінен стаць прытулкам для маладых людзей, дзе яны могуць знайсці падтрымку. Дзе іх не будуць рэгістраваць, не будуць папракаць у чымсьці, не будуць задаваць пытання, чаму вы так сябе паводзіце. Гэта тое месца, дзе яны могуць атрымаць дапамогу і дзе іх, канешне, могуць навучыць паводзіць сябе больш адказна. Але перад імі не будуць махаць пальцам і ім не будуць чытаць лекцыі. Атрымаць кансультацыю ў цэнтры падлеткі могуць цалкам ананімна. Пры гэтым звярнуцца за дапамогай да спецыялістаў можна і праз інтэрнэт па скайпе. Ці атрымаць кансультацыю па тэлефоне, нумар вы зараз бачыце на сваіх экранах. Альбо прыйсці асабіста па адрасе Мазурова 10В з 8 гадзін раніцы да 16:30. Мне очень хочется, чтобы это действительно стал центр, куда можно прийти и уйти с ответами на вопросы. Со своей стороны, я хочу сказать, что вот сейчас пообщавшись, еще раз увидев все, что сделано, очень важно это все сохранить. У гэтых кабінетах будуць праходзіць індывідуальныя кансультацыі, весціся інфармацыйная і асветніцкая праца. Пры неабходнасці непаўналетнім акажуць псіхалагічную і медыцынскую дапамогу. Акрамя таго, будзе арганізавана навучанне спецыялістаў іншых медустаноў. На стварэнне цэнтра выдаткавана каля 9 000 долараў. На гэтыя сродкі набыта медыцынскае абсталяванне, мэбля і камп'ютарная тэхніка. Я хочу сказаць большое спасибо местному власти, который очень много работает для детей и подростков. Спасибо директору, спасибо городскому и областному власти. Дарэчы, у нашай краіне за апошні год адзначаны рост зваротаў падлеткаў у падобныя цэнтры больш чым на 1500. Гэта сведчыць аб запатрабаванасці ўстаноў і эфектыўным фармаце работы з моладзю. Таму іх сетка будзе пашырацца. У бліжэйшы час у Беларусі адкрыюцца яшчэ 2 падобныя ўстановы. Ганна Кавалёва, Максім Савін, Максім Славін, тэлерадыёкампанія «Гомель».